Госці ў студыі. Тыя, хто ішлі і не прайшлі міма. Вочы. Праз усё жыццё не дазволіла на свае вочы надзець акуляры абыякавасці. З дзяцінства, гледзячы на несправядлівасць, пыталася, чаму я жыву ў багаці, а дзеці побач растуць басанож. І калі стала дарослай, не хавала вачэй перад цярпеннем іншых. Вусны. У яе словах чуласць і спагадлівасць, суцяшэнне і шацунак для кожнага чалавека. Сэрца эўхарыстычнае. Заўсёды, у кожную хвіліну яе сэрца нязменна было побач з Езусам у табернакулюме. Ногі спяшаліся на дапамогу бліжнім і былі нястомнымі у пошуках Божых шляхоў. Рукі адкрытыя на дапамогу, без ваганняў гатовыя дакрануцца да хворага і складзеныя ў малітве, нястомна благаслаўляючыя сваіх дачок. Пахвалёны Езус Хрыстус, паважаныя радыёслухачы. Вітаем вас у эфіры Радыё Марыя. Праграма «Госці ў студыі» сёння мае шмат вельмі прыгожых гасцей. Вось яны. Гэта сёстры дамініканкі. Іх цэлых 4. Раз, два, тры, 4. Всё, нікога не згубілі. І наша праграма сёння прысвечана падзеі, якую яны адзначаюць менавіта сёння. Сястра Міхаліна пазнаёміць нас з гэтай падзеяй, каб я нічога не пераблытала. Пахвалёны Езус Хрыстус. Сёння, 18 сакавіка, для нашай кангрэгацыі гэта такі вельмі важны дзень, таму што ў гэты дзень мы ўспамінаем дзень смерці нашай заснавальніцы маці Калюмбы Бялэцкай. Вось, і мы сёння сюды прыйшлі такім дружным, скажем там, колам, каб проста распавесці пра гэтую асобу, каб яе пазнаёміць, каб паказаць яе прыгажосць і таксама можа так заактуалізаваць яе вось у сённяшнія дні ў нашай рэчаіснасці Беларусі. Ой, сестра Міхаліна, а у нас сёння ўсе дамініканкі ў студыі, якія ёсць у Мінску? Не. Я думаю, ўжо ўсе сабраліся. На жаль, не, на жаль, нас шмат, і можа калі-небудзь так прыйдзем увогуле усе. Ну што, распачнем маляваць гэты партрэт і знаёміць нашых радыёслухачоў. Запрашаю вас спачатку апынуцца ў тым асяроддзі, ў ту эпоху, тыя часы, калі нарадзілася гэтая цікавая жанчына, пазнаёміцца з яе асяроддзем, з яе сям'ёй, з яе дзяцінствам. Сёстры, распавядзіце, калі ласка. Ну, можам сказаць, калі кажам пра асяроддзе, то гэта, па-першае, гэта быў 19 стагоддзя, і гэта была дзяўчына, якая нарадзілася ў вельмі заможнай сям'і. Яны мелі вялікую колькасць зямель, там вялікі маёнтак, яны, ну, скажам так, былі вельмі заможнымі людзьмі, так? І ў гэтай сям'і, менавіта там, нараджаецца вось такая дзяўчына. Вось сястра Анна пра яе раскажа. Наша маці-заснавальніца нарадзілася ў вёсцы Яснішчы, і гэта было 23 жніўня 1838 году. І гэта быў дзень успаміну благаслаўлёнай Ружы, і таму, калі яна была хрышчана, на наступны дзень пасля нараджэння яна атрымала імя Ружа Філіпіна Філамена. Ружа нарадзілася ў шляхетнай і пабожнай сям'і, і яна была 6-м дзіцём у сям'і. Хаця першыя дзеці ў сям'і Францішка і Эрнестыны Бялэцкіх яны памерлі. І таму, але потым Бог падараваў Францішку і Эрнестыне дзіцяці, і іх было 3 дзяўчат. Старэйшая была Марыя, потым была Ружа і малодшая Уладыслава. Сярод сваіх сясцёр маленькая Ружа адзначалася такой найбольшай лагоднасцю і дабрынёю. І усе гэта заўважалі, і бацькі, і ўсе навокал. І калі, напрыклад, мама сясцёр яе хацела наказаць, пакараць, рабіла якіясьці заўвагі, то Ружа адразу перапрашала за ўсіх і старалася зрабіць так, каб мама на сясцёр не крычала. Што можна яшчэ сказаць пра маленькую Ружу? Таксама яна мела вельмі адкрытае сэрца, поўнае любові і міласэрнасці. І, вядома, шляхта, яны мелі слугаў, і нават да слугаў яна адносілася з вялікай павагай і рабіла ўсё, каб палегчыць іх працу.
Яна дапамагала ім. Яна дапамагала, яна, калі магла што-небудзь сказаць слухам, там, прыказаць, то яна гэта не рабіла, і яна старалася гэта зрабіць сама тое, што магла такім чынам. І такі прыклад яна брала ў свайго таты, бо тата вось менавіта таксама адносіўся да сваіх слугаў. Адукацыя, выхаванне, дзе навучылася, якія яе былі такія прафесіянальныя зацікаўленасці, ці ёсць такая інфармацыя? Так, канешне. Такім выхаваннем рэлігійным займалася маці, і сям'я была вельмі пабожнай, і кожны дзень яны збіраліся на ружанцовую малітву у сваёй прыватнай капліцы. У іх у маёнтку была капліца, і там разам са слугамі маліліся ружанец. Бо у іх вёсцы касцёла не было. Касцёл быў у бліжэйшай мясцовасці, як гэта назваць, пад камень называлася. І вось там быў касцёл парафіяльны, гэта было 10 кіламетраў ад іх вёскі, і гэтым касцёлам апекаваліся айцы-дамінікане. І вось менавіта ўжо адтуль ідзе гэты дамініканскі харызмат. Можна так сказаць, што яна з дзяцінства выхоўвалася ў гэтым дамініканскім асяроддзі. А што было ўласціва гэтаму асяроддзю? Вось мне цікава, што паспрыяла таксама фармаванню гэтай асобы з дзяцінства? Якія рысы дамініканскага харызмату? Ці ведаеце вы? Можаце так меркаваць? Ну, я думаю, што першае гэта тое, што было душпастарства, правда? То бок гэта бы спавядалі яе заўсёды айцы-дамінікане. Гэта была такая супольнасць, гэта быў такі дух, у якім яна вырасла, як бы такая думка, спосаб прымання Евангелія, спосаб жыцця. То бок, ну, скажам, у якім асяроддзі раслося такім чалавекам пасля, як аказваецца, становішся такім. А ці ёсць нейкія звесткі такога асабістага знаёмства з Богам у дзяцінстве? Калі Ружа ўвогуле была вельмі пабожнай, і гэта, ну, усе адзначалі з самага маленства, і была такая сітуацыя, што ў тыя часы дзеці прымалі першую святую камунію, ну, так позна, гэта дзесьці 11, нават 14 год. Але калі Ружы было 8 гадоў, то святары разам з бацькамі вырашылі, што вось менавіта яна ўжо гатова да гэтай падзеі, і рыхтавалі да гэтай падзеі. І гэта, канешне, павінна была адбыцца ў касцёле, ў падкамені, але так здарылася, што яна моцна захварэла. І тады было прынята рашэнне, што яна будзе прымаць святую камунію дома, у капліцы іх прыватнай. Так можна гэта сказаць. А вось рашэнне звязаць сваё жыццё з кляштарам. А яно у якім узросце яе ўпершыню наведала, і ну, як гэта фармацыя яе як будучай сястры манахіня адбывалася? Ну, гэта адбылося ў 12-гадовым узросце, калі Ружа злажыла такі прыватны шлюб перад абразом Маці Божай пад каменню. Яна прыняла сакрамент канфірмацыі. Гэта было адным з такіх плёнаў гэтага сакраменту. Яна паабяцала Пану Богу, што хочам прысвяціць усё сваё жыццё. Але таксама адчувала ў сэрцы, што гэтага насамрэч так замала. І калі яна ўжо скончыла сваё навучанне ў пансіянаце, то яна вырашыла адкрыць сваю таямніцу бацькам. Але тут было б такое першае папросту выпрабаванне са стараны таты, які станоўча сказаў ёй не. У тыя часы... Я здзіўлена. Яны выгадоўвалі сваё дзіця ў такім пабожным духу, побач з дамініканамі, з уласнай капліцай, і тут как бы я хочу звязаць жыццё з панам Езусам і не. Але гэта была ўлюбёная дачка, і таму для таты гэта было вельмі балюча. І пан Бог таксама мае ў такіх выпрабаваннях заўсёды свае планы, і ён дапамог Ружы. З адной стороны, людзі кажуць, што гэта была папросту хвароба, але з другой стороны кажуць, што гэта была таксама ласка пана Бога, бо яна захварэла на сухоты і захварэла невылечна. І тата з-за таго, што гэта была яго улюбёная дачка, ён знайшоў камісію лекараў з розных стран. Калі яе аглядалі, то сцвярдзілі ўсе лекары толькі адно, што акрамя хваробы яна мае таксама унутранае цярпенне, і што гэтае цярпенне папросту збірае ўсе яе жыццёвыя сілы.
І таты папросту не было выйсця. Ён пайшоў на споведь да святара і прызнаўся, што ёсць такая сітуацыя, і прасіў аб радзе. І гэты святар яму сказаў, што было бы вельмі добра, калі б ты папросту згадзіўся на тое, каб яна пайшла да кляштору. І сапраўды, пасля таго, як тата даў сваю згоду, здароўе пачало вяртацца да Ружы. Але ў хуткім часе тата памёр. Так, то вельмі так цікава, пан Бог вёў яе па жыцці. І потым адбылося так, што яна сустрэла на сваім шляху такога айца генерала Дамінікану. Гэта быў айцец Жандаль, які дапамог ёй распазнаць, чаго хоча ад яе пан Бог, і прапанаваў ёй, каб яна паехала ў Нансію. Гэта Францыя, дзе знаходзіліся кляўзуровыя сёстры, дамініканкі, і ён хацеў, каб яна прайшла там фармацыю. І так распачаўся такі шлях, такая прыгода з панам Богам, дзе Ружа папросту магла ўзрастаць у гэтай любові да пана Бога, ўзрастаць у малітве, і сапраўды так далей пан Бог яе цягнуў па гэтай дарозе. Кляўзуровыя сёстры дамініканкі гэта не тыя сёстры дамініканкі, пра якіх мы кажам сёння, так? Ну яны там былі не зусім кляўзуровыя, яны былі кляўзурова-чынныя. То бок ён яе выслаў туды, каб яна навучылася, як гэта рабіць, каб яна прыехала ў Польшу, на гэтых землях аднавіла як бы такой самы стыль жыцця дамініканскі харызмат, вось менавіта чынных дамініканак, таму што на той час у Польшы былі толькі кляўзуровыя сёстры дамініканкі. Я не думаю, што кожны з нашых радыёслухачоў адрознівае чынных ад кляўзуровых, то трэба паяснення, тлумачэння. Да, кляўзуровыя жывуць у нас толькі ў кляштары, то бок іх ніхто не бачыць, яны не выходзяць да людзей, і гэты час такой просто малітв, вельмі глыбокая малітва. Яны ўсё сваё жыццё асвячаюць толькі Богу, так? А чынныя гэта тыя, якія выходзяць да людзей, якія жывуць сярод людзей, якія працуюць з людзьмі, якія маюць розныя там спосабы, якім жывуць, можна сказаць, жывуць сярод людзей і служаць для людзей. Вось гэта як бы не значыць, што тыя, хто за кляўзурай не жывуць для людзей, гэта таксама, таму што свае малітвы выпрошваюць, але гэта вось менавіта такая чынная духоўнасць. І яе накіравалі для кляўзуровых сясцёр ці да якіх? Да чынных. Так. Гэта быў кляштар, які айцец Жандаль ужо раней, чым у Польшы заклаў у Францыі, бо таксама ў той час трывала аднова ўвогуле ўсяго дамініканскага ордэну, і ён вырашыў распачаць менавіта, альбо так можа, Дух Святы пакіраваў, што ад жаночай часткі, так скажам, спачалася это аднова. І ён заклаў на пачатку кляштар у Францыі, там ужо сфарміравалася супольнасць, і менавіта тую супольнасць, такую адноўленым духу, так скажам, ужо была накіравана Ружа. І прыехала яна туды, пазнаёмілася з сёстрамі, сказала: сёстры, я ўсё зразумела, запісала на паперачцы і паехала ў Польшу такое ж самае будаваць, так ці не? Не, трошкі это выглядала іначай. Давайте распавядаць. Ей было вельмі цяжка там, і што, напэўна, так мяне ўразіла ў часы таксама маёй фармацыі, тое, што было цяжка, што яна знаходзіцца не на сваіх землях і вельмі сумавала па сваёй сям'і. І гэта было відочна сёстрам, і матушка генеральная, яна аднойчы пазвала яе да сябе на такую размову і сказала ёй впрост: «Дзіця, ты не маеш паклікання». І яна спытала, чаму? Таму што твой смутак, ён табе не дае развівацца далей. І тады папроста Ружа ўсё гэта перасмысліла і зразумела, што за сваё паваленне таксама трэба бароцца. І гэта дапамагло і давала сілы. Чаму гэта мяне вельмі закранула? Таму што калі я знаходзілася ў Польшы, мне таксама вельмі было цяжка. Я не магла прыняць ні культуру, не магла не прыняць язык. І калі я разумела, што моя матушка-заснавальніца таксама прахадзіла праз такія выпрабаванні, што было так цяжка, то мне давала сілы. Паглядзець уже на ўсё гэта іначай і старацца таксама для свайго проста паклікання старацца не засяроджвацца над этим, а ісці папросту далей. А вось мне цікава, калі чалавеку, які марыць аб гэтым шляхе і думае аб тым, што гэта ёсць пакліканне, хтосьці са старэйшых так кажа: не, гэта не пакліканне, ідзі адсюль. Гэта як? Гэта злоба выклікаецца, ці непрыняцце, ці сум, ці што было ў выпадку з вашай заснавальніцай? Ёсць такая інфармацыя? Як яна да гэтага паставілася? Не, вы не правы, альбо
неяк так смірылася з гэтым і просто так унутраную працу пачала над сабой праводзіць? Як гэта было? Я думаю, што гэта быў для яе такі халодны прышніц. Яна просто абудзілася і думаю, стоў. Памятаеш, маеш свой шлях, маеш сваё пакліканне, павінна заняцца сваім пакліканнем, а не сама сабою. Што цяпер табе цяжка, так, ну, як бы гэта ўжо закаляло і тое, што пасля праз гады яна перанясе ў кангрэгацыю. То бок, гэта быў такі час, калі ты як бы пераставляеш акцэнты сябе, вось менавіта на тую працу, на тое пакліканне, якое Бог табе дае. У выпадку з маці-заснавальніцай, як развіваліся падзеі далей? Што яна прадпрыняла, якія была яе далейшая справа, чым яна займалася, дзе і як? Да чаго гэта прывяло? Можна я тут уже выступлю? Не могу дождаться, калі слова дадуць. Вы не пераблытаецеся? Ведаеце, гэта быў такі момант, што пасля 2 гады, так? 2 гады яна была ў Нансі, ці 3? Выдаецца ж, што 3. 3 гады, так? 3 гады ў кляштару, гэта неверагодна мала. Гэта сапраўды неверагодна мала, таму што гэта толькі вось ты ўвайшоў, злажыў першыя шлюбы, збіраеш рэчы, і выязджаеш. Яна выязджае так у Польшу. Вось склажыла першыя свае манаскія абяцанні, і тады яна атрымала гэтае імя Калюмбы Бялэцкай. Мы ўжо не называем Ружа, так? Таму што вось манаскае імя была вось менавіта Калюмба. А чаму менавіта Калюмба? Ну, гэта было вось тады такая традыцыя, што не ты выбіраў імя, а вось матушка казала, вось гэтага моманту, сястра, ты будзеш насіць гэтае імя. А якое гэта значэнне мае імя? Ага, вось да гэтага, гэта неверагодна прыгожае, таму што Калюмба азначае галубка. Вось, і менавіта мне здаецца, што ёй вельмі падыходзіць гэта імя, вось менавіта ў тым, якім чынам яна пасля вось сваю асобу пранесла праз гісторыю менавіта нашай кангрэгацыі. І ўсё ж такі, гэтая маладая дзяўчына вяртаецца. Вяртаецца яна, ну, акрамя канстытуцый, вось французскіх канстытуцый гэтых сясцёр з Нансі, яна нічога не мела. І яна прыязджае ў Львоў, прыходзіць у Курыю, ну, бо гэта вядома. Так, з канстытуцыі. І кажа, што вось мае такое прагненне проста распачаць менавіта сваю справу, так, расказваць яму, якую місію атрымала і як хоча яе рэалізаваць. Ну, і ёй там вельмі так упрост сказалі, што дзяўчына, давай так, спачатку ты перакладзі канстытуцыю на польскую мову, як бы дастасуй іх да рэчаіснасці, не французскай, а польскай, вось тут, на гэтых землях, і пасля вось будзем аб чымсьці размаўляць. То бок гэта была першая праца, якую яна атрымала ў Курыі. А перад гэтым ёй таксама параілі, каб яна жыла дзесьці ў сясцёр. Ну, папрасіць да якіх-небудзь сясцёр. Ідзі, так. Сясцёр, перакладзі канстытуцыю. Колькі гадоў ёй было тады? Это было 19 год. 19-20, дзесьці так, вось, уже дакладна не ўспомню. І вось гэта быў такі момант. Так, ну, але уявіце сабе, так, чалавек прыязджае і тут павінен заснаваць новую кангрэгацыю. І, слухайце, гэта было неверагодна, таму што пачаліся першыя выпрабаванні. Яна ходзіць па ўсіх кляштарах Львова, так, а ўсе адмаўляюць. Ну, гэта з аднаго боку можна зразумець, чаму, так? Ну, бо дзяўчына якасьці ў хабіце, не мае нічога. Канстытуцыя ж яе была. Ну, канстытуцыі не дапамаглі. І, карацей, усе сёстры яе адмаўляюць. Яна весь дастаткова доўгі час жыве ў мамы, што таксама выклікаюць вельмі дзіўныя такія гаворкі. І, ну, гэта вельмі так цікава зразумець гэты момант, што магла адчуць яна тады, калі яна прыязджаюць ужо выконваць сваю місію, і тут адразу на ўездзе ёй такое, ведаеш, ну, усе кляштары закрыты. А чаму сёстры такія злыя былі? Чаму ну, можа, не злыя, гэта больш якісьці страх быў. Я думаю, што ў якімсьці сэнсе на тыя часы можна было зразумець гэта. Я б не назвала гэта злосцю, але бы, можа, такая насторожанасць. Ну, згадзіцеся, ось, ну, я не ведаю, ці сёння, калі б да нас прыйшла якась дзяўчына і сказала, што яна хоча заснаваць якісь орден, мы сказалі, прахадзі, жыві. На вашай базе. Ну, я не ўпэўнена, што нават сёння гэта было бы так адэкватна. Вось, ну, і яна, ўсё ж такі сёстры прынялі яе, гэта ўжо было там глыбінкі Польшы, і яна пачалася вось менавіта гэта праца над канстытуцыямі, і мне здаецца, што гэта вось быў час выпрабавання. Калі нічога не дзеецца, яна перакладаць гэтай канстытуцыі і не ведае, што будзе далей. І ў гэты момант мне здаецца, што вось гэта быў такі вось менавіта момант нараджэння такога даверу, якая не гледзіш ні на што, на то, што гэта ніякага зялёнага святла не мела, так? Вось толькі нічога, і што далей? Вось яна прыехала, ўсё такая вялікая, і тут няма магчымасці ніяк развівацца. І карацей, справа выглядае так, што
да яе з'яўляецца такі ксёндз Юліан Лішчынскі. Вот гаворка ўжо пайшла, як гэта у вёсках робіцца. Вось. І ён вельмі паважаў і шанаваў дамініканскі закон. Сам быў трыцьярыем, так быў святаром, але трыцьярыем дамініканскім, то бок тым чалавекам, які жыве духоўнасцю дамініканскай, пры гэтым будучы звычайным святаром. Вось, ну і ён прыязджае, і тут пачынаецца такая гаворка. Ён кажа, што марыць пра такія сёстры. І распавядаюць розныя такія вось, як бы хацеў, каб гэтыя сёстры працавалі. А са свайго боку маці Калёмба кажа: а я хачу аснаваць такі ордэн, які будзе рабіць гэта. Ну і яны знайшлі друг друга. Так, а што гэта за такі дзіўны ордэн быў? Якая гэта была мадэль? Аб чым ён марыў, што яна яму запрапанавала? Ага, якая гэта была? Яна першае, што яна ўклала ў сябе, думаю, што гэта вось менавіта з дзяцінства вельмі моцна было падкрэслена, праца для самых патрабуючых. Яна хацела несці Евангелія тым, хто сёння патрабуецца, то бок ісці да бедных, ісці да людзей, ісці да дзяцей і даваць ось максімальна там сваёй любові, просто такой мацярынскай, такога жыцця для тых, хто у асяроддзі, скажем так, на другім другой слой, ніжні слой, скажем так, такія, якія вось не самыя лепшыя так прымаліся, жыць сярод бедных. І несці ім вось менавіта Езуса Еўхарыстычнага. Гэта будзе вельмі асаблівая рыса яе духоўнасці. Вось. І айцец марыў, ну вось ксёндз Юліан Лішчынскі, ён марыў пра такіх сясцёр, якія вось маглі, ну ён вельмі шчыра, скажем, ён дбаў пра сваю парафію, хацеў там шукаў, што можна найлепшае знайсці там для сваіх. І вось гэта была такая прапанова, што маці Калёмбы запрапанавалі прыехаць у Вілёвесь. Гэта недалёка ад Тарнабжэка, Сандоміж, як бы такая частка. Польшч гэта вёска. Гэта была вельмі малярычная вёска. То бок там, ну сапраўды вось такі збор такой беднасці, хваробы, смерці вельмі моцна быў, так, неадукаванасці. Ну і вельмі цікавы момант. Мне здаецца, што яго варта падкрэсліць. У той сам момант ёй прапануюць іншы кляштар. То бок Вілёвесь, там дзе нічога няма, увогуле нічога няма магчымасці жыць, і ёсць такі бедныя людзі, для якіх можна служыць, і ёсць яшчэ адзін кляштар, там дзе ўжо гатовы кляштар, то бок нічога не трэба будаваць, вось прыязджай і працуй. І вось гэта быў такі выбар, які, мне здаецца, вось вельмі азначыць такую менавіта асобу маці Калёмбы, таму што яна выберыць тое, што найбеднейшае. Яна выберыць тое, што будзе ёй каштаваць, яна выберыць тых, каму яна сапраўды адчувала сябе больш патрэбнымі, тым, якія былі больш пакінуты. Гэта была ахвярнасць ці амбітнасць, сястра? Я думаю, што гэта была ахвярнасць. Вось наколькі мы ведаем нашу маці-заснавальніцу, мне ўсё ж такі здаецца, што гэта было такое прагненне ісці менавіта для самых патрабуючых. Але тут яшчэ раз варта прыпомніць сабе, што гэта была шляхцянка, што гэта быў чалавек, якому ўсё жыццё служылі. Так, і яна ў гэты момант як бы прымае іншую ролю, яна становіцца слугою. Так? Вось гэта евангельскае, якое яна выконвае ў сваім жыцці, евангельскае пасланне. Вось уже менавіта пра сваю. А што далей это было? Ну, скажите кто-нибудь. Эстафетную палочку. Сестра Юлия, я принимаю эстафетную палочку. Ну, пасля знаёмства з ксяндзом Ляшчынскім яна выехала зноў-такі ў Францыю, бо прыйшоў час уже вечныя абяцанні Богу служыць. Яна паехала туды. Гэта было не так, як зараз, што сёстры выязджаюць на цэлы год. Яна там выехала на кароткі час, і ад першых шлюбаў да вечных было толькі 3 гады. Пасля таго, як яна ўжо навечна пану Богу паабяцала жыць паводле так, менавіта у кангрэгацыі святого Дамініка, яна вярнулася, аб гэтым паведаміла ксяндзу Ляшчынскаму, што можна ўжо, ну, як сказаць, афіцыйна распачынаць працу, што можна іх запрашаць, яна ўжо мае такі статус, што можа быць нават ужо, ну, прымаць іншых сясцёр і фармаваць іх, так скажам, фармацыяй займацца. Яна паведамила в гэтым ксяндзу Ляшчынскаму, і праз пэўны час, дарэчы, там такі цікавы факт быў, што паўнагоддзе менавіта ў тыя часы асоба дасягала ў 20, калі быў узрост 21 год. Яна якраз такі ўжо мела гэты ўзрост пасля вечных манаскіх абяцанняў, і таму была такой ўжо упаўнаважанай, што ли. 21 год. Так. Студэнцтва вось толькі скончылася.
А уже такая дзяўчынам адказнасць. уже вось Так. кляштар И закрываецца. что? Были разлеплены объявы на плотах. Шукаем охвочых записаться на формацию до мяне. Ну, не ведаю, як гэта было, ну, прынамсі, нідзе не спаткала біяграфіі, але ёсць такія звесткі, што ўжо Вілёвесь прыехала з 2 кандыдаткамі, і вось з такой маленькай супольнасці яны распачыналі разам працу. Таксама не было кляштару, яны маліліся ў парафіяльным касцёле. Праз пэўны час, паколькі маці Калюмба вельмі так цаніла малітву, і аснова ўсяго это для яе была малітва, яна у інтэнцыі пабудовы кляштару там распачала адарацыі праводзіць, сёстры маліліся. Ну і праз пэўны час пан Бог паспрыяў, і кляштар пачаў будавацца, і ўжо праз пэўны час уже дабудаваўся. Вельмі класна, вось мне здаецца, гэта вельмі неверагодна, калі чытаем хронікі нашы, вось як бы гістарычныя гэта ўсё укладалася, калі сёстры вось першыя, так, ну яны начавалі у Векаровкі, гэта быў такі дом, там дзе жылі вікарыі, так, і гэта было крыша цекла, і вось яны апісваюць, што яны пад сталамі спалі, каб гэта было адзінае сухое месца, дзе можна было спаць. То бок з гэтага пачыналася вось гэта гісторыя. Ну, их же там стали подтрымліваць гэтых бедных Конечно, сестёр. людзі былі вельмі ахвярныя. І вось кляштар, наш кляштар, гэта, ну, конечно, вельмі прыгожы кляштар, вось, ён быў пабудаваны за кошт ахвяраванняў там багатай шляхецкай сям'і, яны вельмі дапамаглі, але таксама будавалі іх звычайныя людзі. Вось тыя, якія жылі ў гэтай вёскі, яны падняліся вось так усёй вёскай будавалі сёстрам кляштар. То бок людзі зразумелі адразу, што ёсць карысць і ёсць неабходнасць прысутнасці тут сясцёр, якія займуцца самым такім, ну, незадбаным, занедбаным, як гэта сказаць, праслойкай грамадства. Так, то бок гэта у гэтым сапраўды была патрэба, і людзі падтрымалі гэта, так, сваімі ахвараваннямі. Скажем так, што маці Калюмба вельмі хутка заваявала сэрца людзей, таму што вось гэта уявіць сабе, так, у белым хабіце дзяўчына пайшла вось, ну, таму што вядома, што ніхто дзяцей не пусціць у школу, так, у гэты момант, таму што, ну, там паскі, там, не ведаю, каровы, там усё трэба працаваць, ну, каб выжыць, трэба працаваць. Ну і дзеці, вядома, што не хадзілі ў школу і працавалі. То маці Калюмба сабе шла на поле туды і пачыналася, яна там рабіла ім заняткі, яна там з імі сустракалася, яна іх там вучыла, то бок, ну, кожную магчымасць выкарыстоўвала, каб служыць гэтым людзям. Так, і тым больш яна таксама ўжо дапамагала хворым, яна хадзіла менавіта ў хаты тых людзей, дзе былі хворыя, і там дапамагала ім. Такое служэнне ўжо распачалося і было, таму людзі бачылі, што сапраўды там сёстры хочуць служыць. А наколькі хутка развівалася кангрэгацыя? То есть на пачатку мы мелі адну сястру і 2 кандыдаткі, а як хутка іх стала больш, што гэта такая была, стала моцная кангрэгацыя? Ну, я не ведаю, яку колькасць, як сказаць, шчыра кажучы. Як сёння мы фатаграфавалі вас? Калі ў 69-м годзе, навіцат, першы навіцат быў заснаваны ў 61-м годзе, 1861 годзе, там было 2 сястры, 3 сястры распачыналі. Вось, і менавіта 61 год лічыцца годам заснавання кангрэгацыі ў Польшы, з момента менавіта адкрыцця навіцату. І гэтыя сёстры склалі свае першыя шлюбы ў 69-м годзе на рукі айца Жандаля. І на той час іх было 5 ужо. За той час, пакуль трываў гэты навіцат, і далучылася яшчэ 2, і было 5 сясцёр, плюс маці наша заснавальніца, це 6 на працягу 7 гадоў, толькі так яны вось такія пачаткі. Пасля ўжо Ведаю, што не ўсё было так добра і гладка на гэтым шляху. Ведаю, што не толькі добра і хутка пабудаваўся кляштар з неабходнасці сёстрам дзесьці жыць і працаваць. А ведаю, што былі яшчэ і праблемы, былі яшчэ і такія непростыя стасункі паміж людзьмі. Распавядзіце, калі ласка, пра гэта. Ведаеце, гэта быў такі прыгожы момант, мне здаецца, што вось які сфармаваў гэту дарогу святасці маці Калюмбы, і вось я асабіста яе вельмі паважаю за гэты вось момант, таму што отец Юліан Лішынскі, ксёндз Юліан Лішынскі, ён як бы вельмі быў адкрыты на сясцёр, да, у якімсьці моманце так сабе не сказал бы перадума, але проста яны не сышліся бачаннем, так? Ён бачыў, каб сёстры там толькі працавалі, а маці Калюмба кажа: "Не, мае сёстры гэта сёстры эўхарыстычныя. Гэта будуць сёстры, якія пайдуць на працу, але праз малітву", так? І ён як бы вось гэты момант, калі пайшло такое непразуменне паміж імі.
Вось. Ну і карацей гэта сітуацыя выглядала так, што гэта быў вельмі такі моцны час выпрабавання, калі маці Калюмба некалькі разоў спрабавала як бы выйсці, яна не згаджалася на такое бачанне справы, што сёстры будуць такі хараваць, то працаваць, што гэта сёстры будуць тыя, якія будуць вось менавіта як бы іх сэрца будзе эўхарыстай, там яна будзе развівацца. І справа была такая, што з'явілася такая сестра Гертруда, гэта была адна з першых кандыдатак, якая як бы была, ну я не ведаю, так її называць, правай рукой ксяндза Юліана Лішынскага, так, і пачаліся, яна хацела заняць месца маці Калюмбы, так, і пачаліся такія вельмі чалавечыя, так, яна ўвесь час яе падвігала. Драматычная музыка, так, з'явілася яна. Так, і гэта быў вось менавіта такі момант, калі яны ўвесь час паміж сабою так, як бы, я б не сказала слова дзелілі, яны ваявалі менавіта за дух кангрэгацыі. І маці Калюмба выйграла гэтую гульню, ну, не гульню, гэта так не вельмі добрае слово, гэта спаборніцтва, так, дуэль, можна так назваць, таму што яна вельмі хацела, вось менавіта, яна ваявала за тое, каб засталося менавіта тое, што яна ведала пакліканнем і як бы воляй Божай, як павінны выглядаць былі гэтыя сёстры і гэта кангрэгацыя. І гэта вельмі цікавы момант, мне здаецца, вельмі неверагодны, таму што адной з умоваў, як бы маці Калюмбу, у тым, каб яна працягвала гэту справу, было тое, што сестра Гертруда пакіне нашу кангрэгацыю. Яна ўходзіць, але яна ўходзіць у іншы кляштар, і ўвага, яна памірае ў апіне святасці. То бок гэты Бог так яе даправадзіць, ну, нават не глядзіш на такі людскі, такі чалавечыя, так, як бы слабасці, так, то Бог усё роўна яе давёў да святасці, так, і вось гэта такая неверагодная гісторыя, так, я перакананая, што маці Калюмба вельмі шмат за яе малілася, то бок яна не толькі там папрасіла яе выйсці з кангрэгацыі, яна просто, я перакананая, што гэта на вяртанні, і вось гэтую святасць вымаліла наша маці-заснавальніца. Ну так все складана, бачу, і стасункі, і такія рашэнні непростыя, то бок чалавек слабы, чалавек незаўважны, як вы сказалі спачатку, што можа падацца, што яна такая была маленькая, незаўважная, шэленькая. Не, бачу, там рашэнні былі такія непростыя. І... якія непростыя. А далей-то што было? Ну, кангрэгацыя развівалася, але можа мы так дойдзем да гэтага моманту, таму што маці Калюмба не шмат год пражыла, і памятаем, што яна была вельмі хвараблівая і вельмі часта патрабавала такіх выездаў. Дамы новыя адкрываліся, гэта ўсё там благаслаўлялася, сапраўды сёстры раз'ехаліся вельмі так па вялікай колькасці, ну, на шырокую тэрыторыю Польшы, і не толькі, напрыклад, ездзілі на Венгрыю, там у Венгрыю ездзілі, там збіралі грошы, каб маглі будаваць іншыя дамы, так? Ну, то бок сёстры проста раз'ехаліся, так скажам так, па Польшы, і там, ну, была патрэба іх, то бок адкрываліся новыя дамы, але вось майже 49 год прыйшоў такі момант, калі Бог сказаў, твая місія скончана. Можа, сестра Юля нам раскажа, як гэта было. Як вы тут увогуле размяркоўваеце? Пра што распавядзеце? Хто адказны за дзяцінства? Хто за апошнія рэчы? А вы здагадайцеся. Гэта называецца супольнасць. Гэта называецца супольнасць. Дыялог у супольнасці. Маем добры прыклад, дарэчы. Глядзіце, нашы паважаныя радыёслухачы, як можна гарманічна суіснаваць і так правильно размяркоўвацца. Ну што, сестра Юля, распавядзіце, чым усё скончылася на зямным шляху маці Калюмбы. Ну, хацелася, можа, вашу думку падхваціць. Вы так заўважылі, што яна такая асоба была рашучая, і, можа, эта рашучасць менавіта праявілася пад канец жыцця яшчэ больш і больш. Пры тым, што здароўе станілася ўсё менш і менш. Сухоты прагрэсіравалі, і 6 апошніх гадоў жыцця былі вельмі складанымі, і лекары не раз адзначалі, што трэба даць супакой, трэба выязджаць на лячэнне. Маці Калюмба была паслухмяная, сапраўды выязджала, таму што, ну, ведала, што не будзе хапаць гэтых сіл. Але адначасова яна сапраўды ў апошнія гады жыцця проста здзейсніла такую вялікую працу для сваёй кангрэгацыі. Па-першае, яна зноў занялася рэдагаваннем канстытуцыі, каб дапасаваць іх да тых умоў, якіх працавалі сёстры. На гэта пайшло вельмі шмат часу, сіл. Яна была вымушана паехаць, не то што вымушана, але хацела асабіста паехаць у Рым, каб гэту справу прадставіць таксама сталіцы апостальскай.
І трэба значыць, што гэтыя канстытуцыі ўжо былі адрэгадаваныя новыя прызначаныя сталіцы менавіта ў год яе смерці. То есть яна як бы скончыла ўсё тое, што хацела зрабіць і спакойна дайшла да пана Бога. У 1887 годзе гэта адбылося 3 верасня. Гэта менавіта канстытуцыі былі зацверджаныя. Яна таксама ў апошнія гады жыцця займалася асабіста фармацыяй маладых сясцёр у навіцаце. Недоўга гэта трываў гэты час, толькі год, і это ўдалося зрабіць, таму што першага зіма 87-го года вельмі ўжо слабое здароўе, яна ўжо не выходзіла з пакою, увесь час такі там знаходзілася. Ну і тут таксама праяўляецца вось гэта дабрыня сэрца, якая на працягу ўсяго жыцця можна яе заўважыць у дзяцінстве, што яна заўважала слугаў і заўважала людзей бедных, як таксама тут ішла служыць. Ну, як мне таксама думаецца, не за амбіцыі, але менавіта па гэтай дабрыні сэрца. Яна хоць і сама моцна пакутавала, адчувала боль у кожнай частцы цела, не раз былі крыватокі з-за сухотаў, але калі прыходзілі сёстры і паведамлялі яе пра самыя там бытавыя звыклыя патрэбы, яна тут адразу іх вырашала. Там не было такіх патрэб, якіх яна не вырашала для сясцёр, незважаючы на тое, што сама ледзьве ўжо не памірае. Ну і вельмі часта і менавіта ў гэтыя апошнія дні пакінула тэстамент для сваіх сясцёр і прасіла, каб сёстры былі першую чаргу убогія, ахвярныя і з'яднаныя паміж сабою ў Езусе. Яна вельмі прагла, каб паміж сёстрамі існавала эта сястрынская любоў і падтрымка. Я ведаю, што цяпер з гэтым таксама у вас усё ў парадку. Як бачна. Жывеце за паветам, сястры Калюмбы. Стараемся. Імкнемся пакалі, так сапраўды імкнемся. Стараемся аднаўляць гэта, шукаць гэтыя карані. Слухайце, але ж вы казалі пра канстытуцыю, ці ёсць, можа, нейкія такія выбітныя моманты з гэтай канстытуцыі, якія пад рэдакцыяй маці Калюмбы сталі такімі істотнымі, зменамі, ці чымсьці, што варта заўважыць, вось, што датычыцца жыцця вашага ордэна? Нет, такого няма? Цікавае пытанне, шчыра кажучы, я так палезла ў глыбіні, таму што была такая рэчаіснасць, ну, на жаль, гэта быў такі час, калі было два хоры. То бок былі сёстры, якія былі адукаваныя, займаліся адукацыяй, а былі сёстры, якія былі неадукаваныя, як бы не мелі такой вышэй адукацыі, шляхцецкай крыві, то яны працавалі вось менавіта ў такіх звычайных проста, не ведаю, як гэта называецца, там, у доме прасаванне, там, агарод, так. Не ў белым былі апрануты? Не, там усё прадумана. Спакойна. У нас там ёсць свае хітрыкі. Вось, і гэта быў такі момант, калі вось маці Калюмба, яна вельмі хацела, каб гэтага не было, але, на жаль, ну, не схадзілася на гэта апостольская сталіца, каб была такая рэформа. Вось, і не ведаю, мне здаецца, што маці Калюмба, як бы тое, што вось вельмі моцна залажыла ў канстытуцыях, у гэтых першых канстытуцыях, гэта жыццё вось менавіта манаскімі абяцаннямі. Жыццё Евангеліем, служэнне патрабуючым, гэта вось вельмі моцны быў акцэнт, што несці Евангелія Хрыста найбольш патрабуючым. І таксама, канешне, гэта быў такі момант, калі ну проста яна ўвесь час паказвала вось неверагодны дар гэтых абяцанняў манаскіх, якія мы складваем. І таксама як бы заахвочвала гэты канстытуцыі, яны вельмі канкрэтна пісалі, якім чынам можна іх выканаць. Вось, так што, можа, ў такім свеце я б адказала на гэта пытанне. Таксама ў канстытуцыях, так скажам, кладзецца вялікая ўвага, што мы таксама павінны імкнуцца паднімаць узровень адукацыі. Ну, тыя часы дзеткі маглі вучыцца толькі ў сясцёр, той ж самай грамаце вучылі сёстры, таму што ў школу яны не маглі ісці, не мелі сродкаў. Таксама было так вельмі клалася акцэнт такі, каб сёстры дапамагалі. Ну і таксама вось гэты момант, тое, што сёстры ўжо казалі, што вельмі павінна была быць такая спалучана праца, гэта дзейнасць для людзей і малітва. Вось гэта духоўнасць эўхарыстычная вельмі моцна ў нашай маці-заснавальніцы было бачна. І нават яна сваім сёстрам казала, што на першым месцы павінна быць вось гэта адарацыя і захапленне эўхарыстыяй, бо яшчэ на пачатку маці Калюмба сама прагнула ўступіць вось менавіта ў гэты кляўзуровы
закон дамініканак, бо яна адчувала такую патрэбу большай малітвы. І калі яна сваім сёстрам пераказвала ўжо харызмат, малітва разам з працай, то яна таксама так прыгожа казала, мяне гэта ўразіла, памятаю у фармацыі, што я хачу, каб вы былі дамініканкі эўхарысткі. Каб гэта эўхарыстыя, Езус эўхарыстычны быў для вас на першым месцы. Так і ёсць цяпер? Так? Просто такое дзіўнае пытанне, гэта ж у крыві просто ідзе. Ну, я хотела подловиться, может быть, расслабились, забылись, что мы у эфиры, все тут распавялі нам, что патрэбна было распавесці. Я тут, оба, то бок так і ёсць. Ну, я думаю, что то, что было закладено, все трывае. Просто гэта ўжо вось просто так у нас уложана, як бы у думках у наших, гэта акцент ставіцца, ну і нават план дня ён, ну увесь час як бы накіроўваецца на. Бо гэта такі базіс, які, ну ён нязменны ніколі, гэта заўжды на першасным з'яўляецца. Я бы адважылася адказаць так. А уже пасля і прыбіранне, і агарод, і праца ў шпіталях, і праца з дзецьмі, і праца катахетычная, і шмат працы, бо гэта практыкуючы звычайную працу ордэн, так? Так. А слухайце, ну вось яшчэ тут есть у мяне запашна пару пытанняў напрыканцы. Мне цікава, ці ёсць у вас нейкія традыцыі, звязаныя з вось гэтым днём пераходу з зямнога жыцця ў нябеснае. Ну, як, напрыклад, у францішкан транзітус, ці можа у вас ёсць такое спецыяльнае место, куда вы ідзеце, альбо там, ну, я не ведаю, вось нейкая такая традыцыя менавіта з гэтым звязаная. Сёстры? Ну, я скажу, торт? Что вось... Не, сёстры, я скажу, што гэта быў, напэўна, такі момант, вось, вельмі моцна я перажыла 2 гады таму, калі была рыхтавалася да вечных шлюбаў, і вось менавіта 18 сакавіка у нашым кляштары, там, дзе вось усё пачыналася ў Вілёвсе, так, ёсць такі пакой маці Калюмбы, ён адкрыты, усе, хто там жадае, можа прыехаць, памаліцца там. Нам часта сёстры прыходзяць таксама за дапамогай да маці. І вось гэта такі момант, калі усе сёстры, уся супольнасць сясцёр збіраюцца ў гэтым пакоі, вось чытаецца гэтыя апошнія такія словы маці Калюмбы, гэтая гісторыя, гэты вечар, гэта хроніка, і ў гэты момант просто пачынаецца такая, ну, па-першае, гэта вельмі кранальна. Я памятаю, што я просто там заревлась, но гэта сапраўды вельмі такі блізкі момант, як бы яшчэ раз ты можаш перажыць гэты час, калі вось як бы фізічнае жыццё маці Калюмбы кончыцца, і вось яно сёння жыве ў гэтых сёстрах, якія напаўняюць увесь пакой і якія напаўняюць там шмат краін свету, як бы вось менавіта яе жыццё працягваецца ў тым дзеле, якое яна распачала. Вось гэта такі вельмі прыгожа. А яшчэ вось, ну, сёстры, раскажыце пра такі. Таксама ёсць у нас такі час чування. Ён называецца Єриха, по-моему. Єриха. Так, і гэта такі вельмі моцны націск на то, каб сёстры ад сваіх спраў папросту адлучыліся і прыехалі ў той кляштар, які першы быў заложены ў Вілёвесь. И просто постоянно такая смена есть сестер перед Наисвятейшим Сакраментом. И мы тыдзень адорации. 24 гадзіны. 18. Сёстры з розных краін свету туды з'язджаюцца? Там усе цікавей, когда прыязджаюць тыя, хто бліжэй, а тыя, хто могуць тут. Вось, напрыклад, мы у сувязі з тым, што наша сестра Анастасія, яна працуе, ёй вельмі цяжка там дайсці да нас, то вось мы такое Єриха цэлодзеннае зрабілі вось менавіта 8 сакавіка, калі гэта быў дзень вольны, і вось таксама запрашалі ўсіх жадаючых, таксама прыходзілі, прыехалі нашы сёстры з Бабруйска, таксама вось такую супольную адорацыю, супольнае такое спатканне і выпрошванне такой ласкі, бетыфікацыі маці Калюмбы. Сестра, вы яшчэ так міла распавядалі пра яе ложак. Так, бо гэта вельмі неверагодны пакой. Я вось не ведаеце распавядаць і так проста заінтрыгаваць, каб кожны прыехаў паглядзеў. Што-небудзь распавядзіце, ну гэта было так ужо міла. Мы з гэтага ложку і распачалі, што вось ложак такі, а постаць вось якая. Так, бо маці Калюмба была вельмі маленькага росту, так, і калі прыходзіць на яе пакой, там стаіць такі, ну, такі дзіцячы, я б нават назвала ложак. Ну, канешне, тады там крыху інакш спалі, цяпер там, ну, ўсё так, яны вельмі маленькі, ведаеце, і гэта такое... Я, напрыклад, вельмі часта там такая дэкарацыя заўсёды ставіцца, як ось каля ложка, там маці Калюмбы у момант яе смерці, там усё засталося з таго часу, з таго дня, і там вось ставяць сёстры букеты, кветкі, заўсёды такі стульчык стаіць, ну, такое крэсліца. Ну, гэта вось неверагодна, што вось ты можаш сесть там, і я не ведаю. Я, напрыклад, калі прыходжу да яе ў пакой, то вось перажываю такое
жывы контакт. Я пераканана, што вось яна тут, і цяпер яна павінна выслухаць усе мае нараканні і ўсе мае цяжкасці. Проста як маці проста параіць і дапамагчы. Сёстры, рысы характару вашай маці-заснавальніцы, ці можа штосьці засталося ад яе ў цытатах, тое, што вас натхняе, уражвае, альбо можа штосьці такое, што вось кожная з вас менавіта на сябе хацела бы сябе дадаць, напрыклад, взяць, так, каб мне быць вось гэтай храбрасці, там, адвагі, мне гэта львінае сэрца, ці штосьці такое, вось ёсць у вас штосьці, чым можаце падзяліцца? Шчыра кажучы, маці трошкі напісала, і ёсць у нас і лісты, і натхненні духоўныя, і розныя такія, што яна сама пісала, і нават у нас выдадзеныя цытаты на беларускай мове, такія кніжачкі маленькія. Ласка, реклама. Куды, ў якую камеру показваць? А вось это, што у нас такое ляжала на стале. Так, это чакаецца. Вось менавіта такое, прабач, там сестра на хвіліначку такі, хочу сказаць, што вось выданыя такія кніжкі, гэта думкі маці Калюбы на кожны дзень. Вось, і там вельмі прыгожа ёсць, аб чым, чаму мы гэта паказваем, кажам, што калі хтосьці бы хацеў, мы з вялікай радасцю падаруем. Такі напішыце нам. Мы вельмі хочам, каб вось менавіта яе сэрца і яе думкі таксама дайшлі не толькі засталіся ў нас, у нашай кангрэгацыі, таксама, каб з іх маглі карыстацца і яны маглі дапамагаць іншым. Прабачце, што такое. Не, я ўжо амаль скончыла. Так, вось вы зрабілі такі цытатнік. А ў вас, вось, сестра, на што-небудзь там вось такое ёсць, што зачапіла? Шчыра кажучы, калі я думала пра гэта і трошкі чытала вось тыя цытаты, знову тэксты маці Калюбы, то так, сапраўды, ёсць некалькі такіх тэкстаў і момантаў, якія, так, я нагадала нават сабе, бо, хочаш ці не хочаш, калі час мінае, то трошкі ўсё гэта, забываецца, і трэба для сябе гэта аднаўляць. Я думаю, гэты сённяшні дзень для нас таксама такі важны, бо мы для сябе гэта аднаўляем, так, і пачынаем нанова так жыць нашай маці-заснавальніцай, яе асобай. І калі я чытала, то быў там такі момант, што я падумала, вось так, гэта для мяне важна, што яна казала, што ўсё пра мяне як сон, і застанецца толькі тое, што мы зробім для Бога. І для мяне гэта было вось такі важны момант, што б я не рабіла, то з гэтай думкай, што я гэта раблю для Бога. І тады будзе ў гэтым сэнс. Можа, яшчэ ёсць якія ўспаміны, ці цытаты, ці рысы характару, якімі вось хацелася бы так пазначыць, каб усе ведалі аб гэтым? Я хотела бы поделиться, что меня уразило нашей маткі, тое, што яна вучылася сцёр з вялікай павагай адносіцца да святароў. Мы ведаем, што першы ксёндз, які дапамог нашай маткі залажыць наш ордэн, гэта быў ксёндз Ляшчынскі, і ён быў вельмі такой непростай асобай, складанай, скажам, праўдзіва. Ён меў, выдаецца, рак галавы, так? І таму ён вельмі зрываўся на сёстрах, бо не мог апанаваць папросту гэтую боль, і ўсё гэта на іх папросту адлюстроўвалася. І матка вучыла заўсёды папросту, не гледзячы на ўсе цяжкасці, што ты павінен з любоўю да яго адносіцца. І як усе сёстры потом сказалі, калі памёр гэты святар, то ніводнага ніколі ад маткі не было такога слова дрэннага ў яго сторону. Яна папросту для мяне то ёсць такое, што умець таксама цярпець і ахвяроваць, што святар гэта сапраўды асоба, якую пан Бог адарыў такой ласкай, і трэба з такой павагай падходзіць. І цікава яшчэ тое, што калі гэты святар ужо быў пры смерці, то маці Калюба наша выслала дваіх сясцёр, і яны да самай смерці апекаваліся ксяндзом Юліянам, што гэта была такая падзяка за тое, што ён прыгарнуў на самым пачатку. А яшчэ цікава, ён таксама сказаў пры смерці нашай матушкі такія словы, што калі гэта была такая між нашай матушкай і Гертрудай такая война трошкі за зграмadzэнне, хто будзе кіраваць ім, то ён сказаў такія словы: калі б гэта не ты, і калі б я не цябе спаткаў і не забачыў тваю пакору, як ніколі бы сёстрамі не супрацоўнічаў. І ён падкрэсліў, што менавіта то ўразіла ў маткі, то есть што она мела такую влітую, напэўна, як дар ад пана Бога, такую пакору. Я, пэўна, дакрануся да рысы характару.
Цитаты улюбленные, признаюся, не маю. Ну, мяне моцна ўразіла, зноў-такі, як яна так, перад канцом свайго жыцця выпрацавала сабе агромны давер да Пана Бога, бо яна такой, ну, шчыра кажучы, была асоба вельмі далікатнай, і ўсё блізка брала да сэрца. І калі чытаеш натхненні і думкі, то бачыш такую скрупулёзнасць, што яна занадта так моцна перажывала розныя вось гэтыя выпрабаванні, праблемы, свае памылкі, свае, так скажам, можа, ці адпавядае гэта ўсё волі Божай. Ды калі гэта вось на працягу асноўна гэта, скажам, яе жыцця гэта было моцна выражана, так у канцы жыцця то проста як быццам бы это дзіця, якое проста з агромным даверам кідаецца ў абдымкі міласэрнага айца. Вось я зрабіла ўсё, што магла ў маіх было сілах, а далей, Пане Божа, гэта твая міласэрнасць. І это проста вось апошнія гады жыцця настолькі моцна у ёй відаць такі давер, такая давер да Божай міласэрнасці. Мне это моцна кранула. Сестра Михаліна, а вы? А я скажу. У меня есть улюбленная цитата. Я вельмі часто вяртаюся вельмі часто, над ложками яна ў мяне вісіць. Яна гучыць так: у любові ўсё можна вырашыць. А вось так. Сёстры, скажыце, калі ласкі, у вашым інстаграме мы можам паглядзець фотаздымкі, прысвечаныя маці-заснавальніцы? Штосьці вы выкладалі, ці будзеце, плануеце? Так, мы зрабілі вельмі прыгожыя фільмікі. Вось чакаем на 18 сакавіка выставім. Па-першае, скажам, як называецца наш інстаграм для тых, хто вось цікавіцца і хто хацеў бы там да нас далучыцца альбо нас знайсці. Дамініканкі бай. Дамініканкі праз А. Гэта менавіта інстаграм, так? Так, лацінскімі буквамі, толькі па-беларускі. Не домініканкі, а дамініканкі бай. Вось. І цяпер вось мы запусцілі такую, ну, не ведаю, акцыю, гэта страшна гучыць слова, такую прапанову, вось менавіта на год маці Калюмбы. Мы вось з сёстрамі зрабілі такую кнігу інтэнцый. То бок мы прымаем усе інтэнцыі, якія да нас пішуць, і вось пра заступніцтва нашай маці-заснавальніцы молімся ў гэтых інтэнцый. І вось, напрыклад, сёння гэта быў такі неверагодны момант, праўда, вось, калі і ж нават не ўсе сёстры аб гэтым ведаюць. Вы яшчэ не спаткаліся, каб гэта распавесці. У інстаграме мы зрабілі такую магчымасць, каб нам маглі дасылаць інтэнцыі. Вось, ну і мы пішам іх у наш такі прыгожы шытак, вось сестра Юля зрабіла такі інтэнцыі. Так, і кожны дзень молімся менавіта ў гэтых інтэнцыях гэтых людзей, якія да нас дасылаюць. Вось была такая дзяўчына, якая пісала, што ў мамы вельмі прагрэсуючая форма рака, і вось яна борецца за жыццё, так? І вось сёння мы атрымалі паведамленне, сёстры, што ў мамы ўжо больш няма рака, што вось сёння прайшлі ўсе абследаванні, што вось просто чыстае, ну, чыстае цела і няма ніякіх. Так, гэта такі вельмі зрашальны момант. Так, і вось мы так паглядзелі, што маці Калюмба, яна тут яна сярод нас, і вось мы вельмі хочам вось на гэты час, на гэты няпросты час для нашага грамадства мець магчымасць як бы сустрэць з яе вось менавіта даверам, як бы што вось праз яе можна навучыцца так шмат даверу Бога, што ўсё роўна ўсё ў яго руках. І вось і хочам таксама запрапанаваць як бы гэтую асобу як дапамогу ў гэтых розных сітуацыях. Таму вось пішыце на мой інстаграм альбо там якім-небудзь чынам тут на радыё Мары, і так да мяне дойдзе як-небудзь ты сёсцёр данесу ўжо вось вашы інтэнцыі, вашы прагненні, якія вы хацелі занесці праз заступніцтва нашай маці-заснавальніцы. Так, і маліцца ў гэтых інтэнцыях будзе такі дзейсны ордэн, малітоўны з аднаго боку і практычна з іншага боку, ну і ўвогуле вельмі прыгожа, які нас сёння знаёміў з постаццю маці-заснавальніцы ордэну жаночай кангрэгацыі дамініканак, маці Калюмбы Бялецкай, так. Зламала крышачку я язык. Дзякуй, сёстра, за аповед. Мне падаецца, што ў нас партрэт атрымаўся. Так, ведаеце, што так. А цяпер мы ўсе пойдзем да вашага інстаграму дамініканкі бай глядзець фотаздымкі, які нам яшчэ больш гэтую постаць раскрыюць, і мы зможам пазнаёмся, як яна выглядала, можа штосьці з таго, як яна жыла, так? Так. Хвала Хрысту. Хвала навекі. Дзякуй. Госці ў студыі. Тыя, хто ішлі і не прайшлі міма.